Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Знакамітыя людзі, героі сацыялістычнай працы і ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, архаічныя экспанаты, дасягненні індустрыі і спорту, культурная спадчына. Пра гэта расказвае выстава, прымеркаваная да 80-годдзя ўтварэння Віцебскай вобласці. Яе экспазіцыя разгарнулася ў абласным краязнаўчым музеі, дзе прадстаўлены унікальныя прадметы і матэрыялы з музейных фондаў усіх раёнаў. Як яны дапамагаюць узнавіць карціну развіцця прыдзвіння, ведае Інна Кірыенкова. У нас в фондах сохранилось две ленты, одна и с ножницами, одна из которых это пуск первого троллейбуса в городе Витебск, а вторая это лента и ножницы при пуске Лукомльской ГРЭС в 1965 году. И здесь же рядом у нас представлен макет шлюза Березинской водной системы, который является одним из старейших на территории не только Витебской области, но и всей Беларуси. Он начал свою работу в 1805 году. Трэба было прыкласці шмат намаганняў, каб стварыць падобную экспазіцыю, прызнаецца Надзея Варламова. 21 раён, і ў кожным нават не адзін музей. І патрэбна было вылучыць тыя экспанаты і дакументы, якія б паказвалі адметнасць і спецыфіку кожнага рэгіёну. І калі, да прыкладу, для гарадка ўласціва ажурнае ткацтва, то расоны багатыя на музейныя матэрыялы часоў Вялікай Айчыннай вайны. У выніку атрымалася надзвычай багатая і рознапланавая экспазіцыя. Каждый музей предоставил от 10 до 15 предметов, фотографий, а наш музей из своих фондов предоставил около 200 музейных предметов. Ёсць нават экспанаты, якія вяртаюць нас у глыбокую старажытнасць, эпоху да нашай эры. Пра гэта расказваюць керамічныя цацкі, свістолькі знакамітага бабінавіцкага майстра Траяноўскага, рамяство якога асаблівая гордасць лёзнінскай зямлі. На территории Леознинского района поселились первые люди, и они уже занимались тем, что обрабатывали керамику, делали из нее не только утварь, посуду, но и предметы быта, предметы для развлечения, предметы обереги, в том числе и игрушки-свистульки, традиция которых продолжается до сих пор. На выставе нельга не заўважыць дэталі і станкі цяжкай і авіяцыйнай прамысловасці, тэкстыльныя матэрыялы. Усе гэтыя экспанаты з музейных фондаў дазваляюць яскрава прасачыць гісторыю станаўлення эканомікі Віцебшчыны. У прыватнасці бліжэй пазнаёміцца з тым, што ж уяўляла сабой прамысловасць 40-х-50-х гадоў минулага стагоддзя. У нас были и текстильные, и веревочные, и какие-то самотужные предприятия по пошиву одежды, и разработке каких-то новых технологий на том же КИМе, то есть искали новые подходы, и плюшевые ткани, и заказывали синтетические нити для того, чтобы новые ткани на всесоюзный рынок поставлять. І асаблівая гордасць прыдзвіння знакамітыя яе людзі, якія геранічна абаранялі свой край у Вялікую Айчынную вайну, адраджалі народную гаспадарку ў пасляваенны час, рабілі самаадданай працай свой унёсак у станаўленне рэгіёну. Пра гэта расказваюць ганаровыя граматы і дыпломы. Дарэчы, арганізатарам выставы ўдалося адшукаць дыплом гонару, якім былі адзначаны заслугі ў развіцці сельскай гаспадаркі бацькі старшыні Віцебскага аблвыканкама Мікалая Шарснёва Мікалая Яфрэмавіча Шарснёва. Гэтай узнагароду, якую зацвердзіў галоўны камітэт выставы дасягненняў народнай гаспадаркі СССР, ён быў удостоены ў 1980 годзе. Віцебшчына ганарыцца сваімі землякамі, слаўнымі традыцыямі, і падобная выстава ў чарговы раз гэта даказвае. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Ветэранаў працы з 80-годдзям Віцебскай вобласці. У працоўнай кніжцы героя сацыялістычнай працы, заслужанага работніка лёгкай прамысловасці БССР Марыі Васильевны Анібраевай адзіны запіс «Віцебская фабрыка сцяг індустрыялізацыі». 17-гадовай дзяўчынай яна прыйшла на прадпрыемства і 45 гадоў працавала тут швачкай. Марыя Васильевна былы дэпутат, член прэзідыума Вярхоўнага Савета БССР. Званне героя сацыялістычнай працы прысвоена ёй у 1977 годзе за высокую эффективность и якость работы. В то время мы работали и день, и ночь, и выходные, и проходные. Если нужно было куда-нибудь, что-нибудь, все шли, не отказывались. Бригада была тоже хорошая. Работали и мастер, и мастера были хорошие. Мне хочется пожелать вообще и нашей фабрике, и нашему городу всех хороших успехов больших, чтобы
Мы всегда были на передовом месте, как говорится. Все внимание им, кто своим трудом строил нашу фабрику, открывал новые цеха и трудился у руля, как Мария Васильевна Анибраева. У нас много очень заслуженных людей. В преддверии праздника самых заслуженных, самых отработавших более столько лет, мы постараемся навестить на дому и вручить им скромные подарки и напомнить, что мы о них помним. У прадпрыемства сцяг-індустрыялізацыі больш за 5000 былых работнікаў, тых, хто аддана працаваў на карысць нашага рэгіёну. Заслужаных работнікаў з 80годдзям вобласці павіншуе прафсаюзная арганізацыя прадпрыемства. У 2017 годзе на тэрыторыі Віцебскай вобласці зарэгістраваны 10 317 злачынстваў. Гэта на 538 менш, чым летась. Такую статыстыку агучылі падчас пасяджэння калегіі па выніках работы пракуратуры за мінулы год. Скарацілася колькасць цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынстваў. Менш злачынстваў здзейснена ў стане алкагольнага ап'янення ў маладзёжным асяроддзі асобамі, якія маюць судзімасць. У той жа час у 2017 годзе на Віцебшчыне павялічылася колькасць наўмысных цяжкіх цялесных пашкоджанняў, махлярстваў, разбойных нападаў. У сферы высокіх тэхналогій зарэгістраваны 354 злачынствы. Часцей за астатніх закон парушалі жыхары Дубровінскага, Віцебскага, Талачынскага, Шумілінскага і Полацкага раёнаў, а таксама Чыгуначнага раёна горада Віцебска. Нам удалось добиться стабилизации криминогенной обстановки. У нас снизилось общее количество преступлений на 5%. Если в абсолютных цифрах, это 10 317 преступлений. По линии уголовного розыска уменьшилось на 8,2%. Отрадно, что уменьшилось количество преступлений, связанных с убийствами, то есть убийства у нас уменьшились, хулиганство, кражи, грабежи. К сожалению, вызывает опасение рост краж у нас автомобилей, автотранспортной техники, значит, умышленных и тяжких телесных повреждений, изнасилований с покушениями. Об этом мы будем говорить, в том числе и на нашей коллегии. У Віцебскай вобласці па-ранейшаму выяўляецца шмат карупцыйных злачынстваў. Летась зарэгістраваны 396 такіх інцыдэнтаў. Найбольшая колькасць іх здзейснена ў сферах адукацыі, транспарту, сельскай гаспадарцы і гандлі, мясцовых органах улады, кантралюючых і праваахоўных органах. Матэрыяльны ўрон па ўлічаных злачынствах склаў больш за 6,5 мільёнаў рублёў. У Віцебску п'яны вадзіцель-бяспраўнік на легкавым аўтамабілі ўрэзаўся ў таксі. У выніку ДТЗ віноўнік аварыі атрымаў траўмы і шпіталізаваны. Вадзіцель таксі не пацярпеў, толькі на некаторы час страціў прытомнасць. Дзяўчына-пасажыр паспела да моманту сутыкнення выйсці з машыны. Як расказалі ў Дзяржаўтаінспекцыі, 31гадовы бяспраўнік рухаўся па вуліцы Гагарына і ўрэзаўся ў таксі, якое стаяла на абочыне. Ад удару аўтамабіль «Дэў» вынес на опору дорожнага знаку. Па факце праводзіцца праверка. Згодна са статыстыкай ДАІ, з пачатку года ў вобласці адбыліся 32 ДТЗ, у якіх 10 чалавек загінулі і 33 атрымалі траўмы. У Віцебску дырэктар адной са станцый тэхагляду падазраецца ў падпале аўтамабіля. Інцыдэнт адбыўся ноччу 26 студзеня. На вуліцы Чкалова на паркоўцы гарэў Volkswagen Passat. Агнём знішчана пярэдняя частка машыны і маторны адсек. Вядома, што аўтамабіль належаў аднаму віцебскаму відэаблогеру, які рабіў шэраг крытычных серый пра станцыі тэхагляду ў абласным цэнтры. Следователи провели осмотр места происшествия, назначили судебно-техническую экспертизу, судебно-химическую, а также товароведческую экспертизу. По подозрению в совершении данного преступления задержан руководитель одного из СТО города Витебска. В настоящее время расследование уголовного дела продолжается. Сумма ущерба устанавливается. Па факце ўзгарання аўтамашыны Volkswagen Passat узбуджана крымінальная справа па частцы 2 артыкула 218 крымінальнага кодексу наўмыснае знішчэнне ці пашкоджанне маёмасці, якое здзейснена агульнанебяспечным спосабам.
Мінімальная колькасць снежнага покрыву не перашкодзіла цікава адзначыць у Віцебску сусветны дзень снегу. На плошчы Перамогі арганізавалі для дзяцей спартыўную забаўляльную праграму, а святочны настрой уздымалі юныя таленты, артысты самадзейных творчых калектываў горада. У тым, што сумаваць не давялося нікому, пераканаўся Сергей Мисурагин. У который раз зима не пестить нас морозным надворьем, и снег выпадает дозированно, каб только крышечку прокрыть землю. И усё ж неугомонная дзятва, не сумуя, удельникам свята было чым позабавиться. Площа Перамоги разбилась одразу на несколько пляцовок. Тут и традиционные зимовые споборництва, хоккей, катание на коньках. Юные хоккеисты 3 районов Витебска змагались за звание мощнейшей команды города. Вообще хорошо такой праздник сделали, что можно покататься, собраться всей своей компанией, поиграть и победить их. Знайшлося месца летнім забавам: футбол, дартс, шахматы і нават перацягванне канату. Для аматараў жалезнай гульні таксама не было перашкод прадэманстраваць моц асілкавую. Доволен всем результатом, вообще погода классная. Спорт – это жизнь. Это хорошо, занимайтесь спортом. Хапала на свяце снегу і арыгінальных конкурсаў. Здавалася б, зусім не зімовыя гульні. Тым не менш, азарту хапіла ўсім – і дзятве, і дарослым. Наш центр очень активно готовился к празднику. Участвовали и в конкурсе ледовых фигур. Ну а отдел спорта, туризма и краеведения подготовил зимнюю спортландию. Мне очень нравится двигаться, я люблю спорт, я занимаюсь теннисом. Я люблю сама устраивать праздники. І хоць снегу было не шмат, свят адбылося. Насуперак усім капрызам надвор'я. Дарэчы, менавіта пасля сустрэчы дня снегу ў Віцебску прырода вырашыла злітавацца і падараваць нам яшчэ нямала сапраўдных зімовых дзянькоў, снежных і марозных. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебска. У Віцебску адкрыўся новы фірменны салон дзвярэй «Юркас». Тут можна падабраць і міжпакаёвыя, і ўваходныя дзверы. Пра асартымент, паслугі і акцыі кампаніі ў наступным матэрыяле. Подобрать сразу межкомнатные входные двери можно в новом фирменном салоне «Юркас». Это 3-й торговый объект сети в областном центре. Современный салон-магазин предоставляет своим покупателям еще больше возможностей для быстрой и выгодной покупки входных и межкомнатных дверей. Компания «Юркас» работает с разными производителями дверей, также с российскими производителями, с белорусскими производителями, которые отличаются высокой надежностью, качеством, долговечностью. То есть двери могут прослужить очень долго вам. Есть из массива сосны, из массива ольхи, из массива даже дуба есть. Эко-шпон на основе полипропилена, очень качественный, экологически чистый. В салоне предоставлено около 120 образцов дверей на любой вкус. Здесь можно детально рассмотреть текстуры покрытий, типа стекла, декоры. Уникальность салона в том, что «Юркас» создает реальные интерьеры, поэтому вы увидите, как выглядят двери при эксплуатации. В просторном салоне покупателю удобно ознакомиться с моделями входных и межкомнатных дверей. Здесь представлены самые популярные и уже зарекомендовавшие себя модели, а также эксклюзивные новинки, не имеющие аналогов на рынке республики. Брошированные глянцевые двери, двери, которые имеют четко и ярко выраженную текстуру дерева. Все двери выполнены в искусственном покрытии, однако это является абсолютно экологически чистым материалом и добавляет свою нотку натуральности в каждый любой интерьер. Одной из первых в Беларуси компания «Юркас» предложила входные двери, которые внутри помещения соответствуют межкомнатным дверям. В салоне-магазине покупатель может оценить все новинки, выбрать из большого ассортимента нужный ему товар, получить исчерпывающую информацию о будущей покупке. Выбрали входную дверь, в подарок получили беспроводной звонок. Мы смотрели несколько вариантов, возможно, сейчас сделаем выбор. Все посетители нового магазина получают купон с бонусом 50 рублей в подарок на покупку дверей. А те, кто до 1 марта оформит покупку, получат подарки и расширенную гарантию на двери на 2 года. Выгодно купить двери можно в новом салоне-магазине «Юркас» в Витебске по проспекту Строителей, дом 5, корпус 2. Спектакль на лёдзе «Лебядиное озеро» у Витебскім лядовым палацы 17 лютага. Инфолиния МТС 712 11 11. Генеральный партнер компания «Гарант». И на этом выпуск новин завершаны. С вами развітваюся. До сустрэчы.
У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна, ападкі, мокры снег і дождж, слабы галалёд на асобных участках дарог, галаледзіца, вецер заходні, паўночна-заходні 6-11 метраў за секунду. Раніцай па паўднёвым захадзе, днём на большай частцы тэрыторыі парывы ветру да 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра на працягу сутак -1 +3, у Віцебску на працягу сутак каля нуля.